Гэта канал Свабода Прэміум, з вамі празец Дмітрый Гуріневіч, а на сувязі са мной з Вільні дарацца ў міжнародных справах Светлана Ціхановская, Франак Пячорка. Прывітанне, Франак. Прывітанне. Франак, давай пагаворым пра тое, ці павіншавала ўжо Светлана Ціхановская Джо Байдэна з, ну, відаць, ужо перамогай на прэзідэнцкіх выбарах. Светлана Ціхановская павіншавала Джо Байдэна адной з першых, у прынцыпе, у свеце. І нават некаторыя расійскія медыі яны пазначылі там Ангела Меркель, лідары асобных краінаў Лацінскай Амерыкі, Заходняй Еўропы і Светлана Ціхановская. Ну і плюс Светлана Ціхановская плануе правесці тэлефонную размову з Джо Байдэнам і па магчымасці здзейсніць візіт у Вашынгтон да яшчэ да інаўгурацыі. Ці гэта тэлефонная размова яна ўжо плануецца, ці гэта проста є такое пажаданне, яна марыць пра гэта? Ну, усё плануецца, так, але ведаеце, у дыпламаты ўсё як бы займае пэўны час. Спачатку ідзе падрыхтоўка размовы, выказванне жадання, потым тэхнічныя дамоўленасці, абмеркаванне мэтаў, задачаў, ну, вельмі па-рознаму, так? Заўжды ёсць бок, які ініцыюе, так? Ну, пакуль што мы зацікаўленыя ў гэтай размове, таму што вельмі важна прагаварыць з Джо Байдэнам, а і палітыку дачынення да Беларусі, цяперашнюю сітуацыю і ролю ЗША. Светлана Ціхановская ўжо сустракалася з сенатарамі ад рэспубліканскай і дэмакратычнай партыі, з прадстаўнікамі палаты прадстаўнікоў ЗША. Вось, вельмі важна, каб усе часткі амерыканскага эстэблішменту, каб яны ўсе былі на адной старонцы і каб усе ў адзін голас гаварылі ў справе Беларусі. А якой змены, спадзяецца, Светлана Ціхановская, якая змена была б карысная, скажам, для тых людзей, якія сёння ў Беларусі змагаюцца за перамены, з боку Злучаных Штатаў, чаго не рабіў, напрыклад, Дональд Трамп, ягоная адміністрацыя? Ну, палітыка Дональда Трампа ў цэлым яна была ізаляцыянісцкая, так, і накіраваная ў першую чаргу на дабрабыт амерыканскіх грамадзянаў, якія жывуць у Злучаных Штатах Амерыкі, а знешняя палітыка яна зводзілася менавіта да забеспячэння гэтага дабрабыту. Вось гэтая палітыка, што амерыканцы павінны быць больш актыўныя на міжнароднай арэне, вызначаць парадак дня, яно ўсё як бы адышло за апошнія 4 гады. У Джо Байдэна і ягонай каманды мэта вярнуць Амерыку і Злучаныя Штаты вось у пул краінаў, якія вызначаюць сусветны парадак, быць больш актыўнымі ў прамоцыі дэмакратыі і правоў чалавека. Тыя людзі, якія зараз з Джо Байдэнам, яны аднолькава працавалі з рэспубліканскімі і дэмакратычнымі адміністрацыямі. Таму у мяне ёсць вельмі вялікае спадзяванне, што Беларусь вернецца і ў СМІ амерыканскія, і ў дыскусіі, канферэнцыі, форумы, што тычыцца рэгіянальнай бяспекі. Таму што раней, апошнія 4 гады, я разглядалі вот у кантэксце нейкіх там падзеяў там ці адносінаў з Расіяй, напрыклад. Альбо разглядалі як буферную зону паміж краінамі НАТО і той самай Расіяй. Я думаю, што цяпер самы час, што Беларусь павінна выступаць асобным суб'ектам, асобным гульцом, і вось гэтыя перамены і падзеі, якія адбываюцца ў Беларусі, перамены, якія адбываюцца зараз у ЗША, гэта добры шанец на перазагрузку і пераасэнсаванне ролі Беларусі ў свеце. Недавно вы таксама былі з Светланай Ціхановскай у Вене, сустракаліся з канцлерам Аўстрыі. Канечне, былі некаторыя каментары пасля гэтага ў прэсе. Але тым не менш, сёння беларусам патрэбны некія, ну, скажам, намацальныя вынікі такіх сустрэч, не проста, калі хтосьці пагляпае там, паляпае па плячы, прыгожа прывітаецца, зробіць прыгожы здымак. Што там было такога, ад чаго людзям, которые сёння ў Беларусі, ну, не пабоюся так слова, пакутуюць так ад рэпрэсій, стане прасцей, лягчэй. Ну, ёсць некалькі момантаў, так? Ёсць так званая тэхнічная дапамога, па-ангельску называецца technical assistance, так? Гэта у асноўным фінансавая, рэсурсная падтрымка, абсталяванне для журналістаў, у якіх канфіскавалі абсталяванне, для страйкуючых рабочых, якім трэба кампенсацыя там утрымліваць сем'і, для рэпрэсаваных актывістаў, якія не могуць выплаціць штрафы. Вельмі часта пад рэпрэсіі трапляюць там культурныя дзеячы, спартоўцы. І тэхнічная дапамога, так, яна кампенсуе нейкія страты, звязаныя з крызісам. І гэтая тэхнічная дапамога, яна з'яўляецца пунктам адзін у кожнай сустрэчы, у кожнай дыскусіі. Напрыклад, нават Ірляндыя, маленькая Ірляндыя на мінулым тыдні выдзеліла 50 тысяч еўра тэхнічнай дапамогі для беларускіх медыяў. Канада падняла там суму тэхнічнай дапамогі для беларусаў. Гэта ўсё рэальныя грошы, якія даходзяць у Беларусь у выглядзе абсталявання, ці ў выглядзе нейкага рэсурсу, ці праграмнага забеспячэння, вельмі-вельмі па-рознаму. Другое, гэта дыпламаты. Вот, напрыклад, ну, літаральна 15 хвілін таму назад у нас была размова з АБСЄ.
І гэтыя размовы адбываюцца кожны дзень пра перамовы, пра тое, як АБСЕ на розных узроўнях, это БДІП, чи гэта парламент, это пастаянная камісія, гэта парламенцкая асамблея, як АБСЕ можа дапамагчы спыніць гвалт. І АБСЕ гэта, ну, хіба што самая магутная цяпер пляцоўка, з якой мы звязваем практычна ўсе надзеі, што да міжнароднай медыяцыі. Мы гаварылі пра кантакты з Расіяй. Мы гаварылі пра кантакты з лукашэнкаўскай уладаю. Мы гаварылі пра тое, якія мэсэджы зараз прыходзяць да ўлады і чаму яны пачынаюць закручваць гайкі. Ну і падчас гэтай размовы, ну, мы сыходзімся ў нейкім меркаванні, што ўлада нават праз Воскресенска пасылае сігналы, што яна гатовая да дыялогу, але яна гатовая яна ўсё яшчэ хоча кантраляваць, як гэты дыялог будзе выглядаць, ён будзе сфармаваны. Лукашэнка разумее, што ён слабее, у яго рычагоў уплыву, акрамя як дручкі і аўтаматы, не застаецца. І таму ён запускае такія пробныя тэставыя ініцыятывы тыпу Воскресенска, каб праверыць. Задача ж АБСЕ, задача там нашых міжнародных партнёраў, так, гэта зрабіць так, каб любыя спробы дыялогу вялі да канкрэтных вынікаў. Есть такое понятие, как московский механизм. Потлумачьте, ласка, этим людям, которые не разумеют, что это такое, для чего это робится, и какие тут могут быть выники, або, может, уже есть. Беларусь уваходзіць у дзве міжнародныя буйныя арганізацыі, гэта ААН і АБСЕ, якія могуць вырашыць беларускую сітуацыю. І там вельмі складана, таму што там ёсць і дэмакратычныя краіны, там ёсць недэмакратычныя краіны. І на ўзроўні ААН была сустрэча ў Радзе бяспекі ААН, і калі выступала Святлана Ціхановская пра гвалт, пра пабітых і пакалечаных, то, напрыклад, там расейцы і беларуская, лукашэнкаўская дэлегацыя, яны зладзілі дэмарш, білі па мікрафонах, каб заглушыць Святлану Ціхановскую. Другое, гэта АБСЕ. І АБСЕ, яно прымае рашэнне аднагалосна. Каб прыняць рашэнне АБСЕ, трэба, каб усе прагаласавалі, у тым ліку Таджыкістан, Казахстан, Расія, Лукашэнка. І такія рашэнні аднагалосна, ну, немагчыма прыняць, каб яны асудзілі, напрыклад, парушэнне правоў чалавека ў Беларусі, таму што ў Цэнтральнай Азіі яны парушаюцца яшчэ больш. І маскоўскі механізм, гэта механізм, пры якім група краінаў АБСЕ можа асудзіць альбо накіраваць назіральную місію без згоды краіны, куды яны пасылаюць. І гэта называецца маскоўскі механізм. Гэты маскоўскі механізм 2 гады таму назад быў зрэалізаваны ў дачыненні да Чачні і парушэнню правоў чалавека там. І ён дае магчымасць запратакуляваць, задакументаваць важныя падзеі, сітуацыю на месцы без згоды прымаючага боку. Мы цяпер маем гіганцкі даклад, па сутнасці спіс доказаў крымінальных злачынстваў, які зараз павінен быць перададзены ў міжнародны суд, павінен быць сфармаваны міжнародны трыбунал, можа быць скліканая пастаянная камісія Еўрапарламенту па Беларусі, можа быць праведзена міжнароднае расследаванне ў рамках універсальнай юрысдыкцыі пра гэтыя злачынствы, могуць быць абвешчаны ў вышук Лукашэнка. І гэта ўсё дзякуючы маскоўскаму механізму, таму што ён гэта аснова для кучы магчымых сцэнароў і далейшых крокаў па асуджэнні рэжыму. Але што патрэбна для яго, скажам так, паспяховага вырашэння? Палітычная воля. На ўсё патрэбна палітычная воля. І вельмі важна, каб кожная краіна, якая склікала вось гэты маскоўскі механізм АБСЕ, каб яны не проста там паслалі дакладчыка, гэта аўстрыйскі прафесар Бенедэк, а каб яны яшчэ і выканалі рэкамендацыі. У АБСЕ ёсць спіс рэкамендацыяў Лукашэнку, спіс рэкамендацыяў АБСЕ, спіс рэкамендацыяў замежным дзяржавам. Вельмі важна, каб зараз кожная краіна сабралася і абмеркавала, якім чынам рэкамендацыі рэалізоўваць. Пункт 1 – гэта не прызнаваць лукашэнкаўскія выбары і правесці новыя выбары. І гэта тое, дзеля чаго цяпер павінен увесь свет працаваць супольна. Менавіта новыя выбары. І гэта вельмі добра, што такая рэкамендацыя ёсць, таму што Лукашэнка спрабуе адцягнуць нашу ўвагу на дыскусіі пра рэформу канстытуцыі, усебеларускія сходы і іншыя палітычныя гульні. Ну, ён сам казаў пра тое, што ўсё-такі ён не супраць новых выбараў, ён часцей прынамсі па гэта пачынае гэта артыкуляваць, ён не кажа пра канкрэтныя нейкія дэдлайны, скажам, гэтага ўсяго, але гэта таксама відаць сігнал таго, што ў прынцыпе ён не зачыняе такую магчымасць для такой размовы. Не, я думаю, што ён не збіраецца праводзіць новыя выбары, і то, што ён гаворыць, гэта хутчэй гульня словаў. Да, будуць вам новыя выбары праз 5 гадоў. Лукашэнку зараз вельмі важна выглядаць пераможцам,
Ён вельмі баіцца паўтарэння лёсу Януковіча. І ён зараз спрабуе выйграць для сябе час з аднаго боку, а з іншага боку прапрацаваць усе магчымыя сцэнары, пры якіх ён і яго сям'я, ягонае блізкае атачэнне застануцца пры ўладзе. Ён разумее, што давяраць нікому нельга. Лукашэнка страшна не давярае Пуціну. Ён страшна не давярае нават найбліжэйшаму атачэнню. Таму нашая задача цяпер, у дадатак да вулічных акцый, якія адбываюцца кожны тыдзень, яшчэ і расколваць сістэму, расколваць сам рэжым знутры, яшчэ больш узмацняючы гэты недавер. Таму што я думаю, што менавіта недавер і расколе і даб'е рэжым Лукашэнкі. Ці вы працуеце ў гэтым напрамку? Я разумею, што гэта пытанне такое неадназначнае, ну, але магчыма, ёсць некія кантакты у вас з некімі чыноўнікамі сярэдняга, ніжэйшага ўзроўню. Таму што гэты крызіс працягваецца 3 месяцы. І ты сам не так даўно казаў, што ў нас ёсць толькі некалькі месяцаў, нас маючы на ўвазе, напрыклад, тых людзей, таксама і каманду Светланы Ціхановскай, каб правесці, арганізаваць свае выбары. Ну, наша задача цяпер гэта да новага году, каб выбары былі прызначаныя. І гэта, ну, тактыка не мяняецца, і мы гэта дабіваемся рознымі шляхамі, рознымі інструментамі, і міжнароднымі, і ўнутранымі. А што мы цяпер робім? Мы цяпер камунікуем чыноўнікам, камунікуем наменклатурнікам, сілавікам, што яны могуць атрымаць больш без Лукашэнкі, чым застаючыся ў сістэме. Мы ствараем механізмы, інструменты, якія дазваляюць ім, напрыклад, паведамляць пра злачынствы сваіх калегаў. То бок, па сутнасці, мы дазваляем ім здаваць злачынствы, і пры гэтым яны атрымліваюць нейкія бонусы ці нейкія абяцанні амністы. Мы даем ім магчымасці бяспечнага пераходу альбо інфармавання. Вельмі шмат сілавікоў, чыноўнікаў, ну, былых цяпер ужо, якія нам паведамляюць пра сітуацыю на месцах. Мы, напрыклад, атрымліваем інфармацыю там пра падзеі ў следчым камітэце ад саміх следчых, што таксама ўнікальна. То бок у нас упершыню ёсць інструментарый, каб атрымліваць навіны знутры з рэжыму. І мы разумеем, што кансалідацыі там ужо єднасці няма, што армія сілавікоў, не сілавікоў, а гэтых спецназаўцаў, амонаўцаў ненавідзіць, што ёсць унутраныя цёркі. Адпаведна, ўзнікаюць нейкія новыя лідары, якія хочуць заставацца як бы і нашым, і вашым. Мы ведаем, што некалькі высокапастаўленых чыноўнікаў ўжо паведамілі, што яны гатовыя ў крытычны момант уваходзіць у новы пераходны ўрад. Ну, проста калі гэта ўсё пакласці на паперу, то ў нас, у прынцыпе, сітуацыя пераможная. У нас сітуацыя пераможная. Адзінае, з чым мы не можам справіцца, гэта вось гэты ізаляваны сілавы апарат, які разганяе кожную нядзелю. Пакуль ёсць гэтыя 3-5 тысяч верных байцоў Лукашэнку, мы не можам эту сітуацыю пераламіць. І адзінае, на што нам застаецца разлічваць, так, гэта што пойдзе трэшчына ўнутры, альбо вось начальнікі гэтых звязаў, узвадоў, вось гэтых груп сілавікоў, яны пачнуць таксама сумнявацца. Нам трэба зрабіць так, каб яны ўсе пачалі сумнявацца ў Лукашэнку. Чаму яны павінны сумнявацца ў гэтым, калі з другога боку каманда Ціхановскай удзельніча маскоўскі механізмы, каторы можа прывесці да трыбуналу і асудзіць іх у рамках гэтага трыбуналу па нейкіх крымінальных злачынствах, і яны трапяць у турму. Дзе для іх матывацыя ў тым сэнсе? Ну, для гэтага павінны быць інструменты амністы. І яны павінны ведаць, што ў выпадку, калі яны пераходзяць цяпер, яны ўсё яшчэ могуць атрымаць шанцы на амністыю. Але плюс, і гэта вельмі важна, яны ўсе заўжды маюць запасны аэрадром, гэта Расія. І чаму Лукашэнка так старанна паказвае, дэманструе сваё сяброўства з Расіяй, каб паказаць сілавікам, што Расія на ягоным баку. І як толькі напружанасць паміж Лукашэнкамі і Расіяй стане відавочнай, а яна стане, і іх і так адносіны вельмі складаныя, то гэтыя сілавікі проста пачнуць думаць так. Я застануся зараз у Беларусі, стану ворагам для свайго народа, там і мая сям'я, і мае дзеці будуць усё жыццё пакутаваць. Ці, можа быць, я проста зараз сыйду не да Ціхановскай, а проста ў Расію працаваць там у расійскія спецслужбы, як зрабілі гэта беркутаўцы. І гэта таксама сцэнар. І, магчыма, гэта нават і будзе асноўным сцэнаром для бальшыні гэтых сілавікоў.
Я не думаю, што Расія будзе ажыццяўляць нейкія вайсковыя аперацыі ў Беларусі. Расія, як мы бачым, яна ўжо рыхтуе такую аперацыю нарошчвання свайго палітычнага ўплыву, каб у выпадку дэмакратычнай трансфармацыі пакінуць, захаваць кантроль над эканомікай і над палітыкай, ну, прынамсі ў тым аб'ёме, які ён быў пры Лукашэнку. Еще мне цікавіць позиция Европейского Звязу не по особных краинам, а именно якось адзінага центру Брюсселі, потому что, с одного боку, Александр Лукашенко и его наточение говорят про то, что не летние лельководы, что там и евросоюзные краины мгнутся изменить все. А с другой боку, мы бачим, что эти санкции, которые вводятся, обмежевание худшее супротив Лукашенко и ближайшее оточение, они вельми непэўные, вельми повольно все это отбывается. Гэта з-за чаго так адбываецца? Таго, што няма там некага кансэнсу наконт таго, як гэта павінна выглядаць? Ці гэта таму, што Еўразвязь такая структура, проста сама па сабе грувасткая, ці некае іншае тлумачэнне? Еўразвязь гэта вельмі забюракратызаваная структура, і зараз многія палітычныя дзеянні прасцей рабіць на нацыянальным узроўні. Таму я думаю, наступны пакет санкцый будзе прыняты не ў Брусэлі, а ў балтыйскімі краінамі. Гэта будзе вялікі спіс санкцый, і мы над гэтым працуем. З асобнымі краінамі нашмат прасцей працаваць, чым працаваць з Брусэлем, дзе неабходны кансэнсус. Гэта таксама, як і з пастаяннай радай АБСЕ і маскоўскім механізмам. Зрабіць так, каб галасавалі кансэнсусам усе, амаль нерэальна. Два варыянты. Альбо яны будуць цягнуць, альбо яны будуць зрываць. Абавязкова, як памятаць, як было з Кіпрам, так, калі Кіпр не дазваляў на працягу доўгага часу прыняць першы пакет санкцый у дачыненні да рэжыму Лукашэнкі. Таму нашая цяпер задача гэта а выявіць галоўных саюзнікаў, якія гатовыя дзейнічаць на нацыянальным узроўні, каб яны а пашыралі санкцыйны спіс, б прызнавалі арганізацыі АМОН, ГУБОПІК і іншыя экстрэмісцкімі і тэрарыстычнымі, с каб гэтыя краіны прымалі свае ўласныя праграмы падтрымкі Беларусі. Мы камунікуем з Вялікабрытаніяй, якая не ўваходзіць у развяз, Вялікабрытанія, напрыклад, ажыццяўляе сваю ўласную палітыку дачынення да Беларусі, але стараецца сінхранізаваць пазіцыю і спісы санкцыйныя з іншымі краінамі Еўразвязу. Канада цалкам падстройваецца да амерыканскай і брытанскай палітыкі. То бок наша задача а працаваць з нацыянальнымі ўрадамі, але і будаваць кааліцыі. Калі кансэнсус у Брусэлі не атрымліваецца, то будаваць кааліцыі групы краінаў, якія больш рашучыя і больш прыхільныя да Беларусі. И апошнее пытание короткое. У Литве, где зараз вы знаходитесь, где находится штаб Тихановская, изменяется урад, типа уплывая это не на статус самого штабу, те не исполнится некие максимум пожаданий ладу Беларуси, что вам не максимум будет там заставаться далее. Сапраўды, у Литве отбылись выборы, проходят новые люди, и гэтыя люди так само сябры дэмакраты, вельмі прыхільныя, будучы прэм'ер Шымоніты вельмі прыязна ставіцца і да Святланы, і да беларускага пратэсту. Пытанне, хто будзе міністрам замежных справаў, міністрам унутраных справаў, таму што гэта ключавыя асобы. Міністр унутраных справаў дапамагае з гуманітарным калідорам, з параненымі, з візамі, у тым ліку для беларусаў, якім трэба тэрмінова ўцякаць. Міністр замежных справаў, як правіла, дапамагае з замежнай палітыкай. Мы чакаем гэтых прызначэнняў, але 100% мы перакананыя, што Літва будзе заўжды на нашым баку, гэта таксама як і Польшча і ўсе суседзі. Дякую вялікі, гэта быў Франы Качурка, дарадца Святланы Ціхановскай у міжнародных пытаннях. Для вас працаваў празе я, Дмітрий Гриневіч, глядзелі канал «Свабода прэміум». Бывайце і заставайцеся са свабодай.